Добрый дзень усім добрым людзям. Вось прапаную вашай увагі узнагародную плакетку, якую нам уручыла кампанія Digital Reality, не нам, а нашай кампаніі Станмонтаж з Польшчы за дасягненні ў галіне праактыўнага кіравання бяспекай. Калі тут перакласці вось гэтыя прыгожыя словы, то тут будзе менеджер па будаўніцтву і праактыўнае кіраванне бяспекай. Трохі вось пра гэту кампанію Digital Reality. Гэта глобальны інвестыцыйны фонд нерухомасці, які валодае і кіруе цэнтрамі апрацоўкі дадзеных ва ўсім свеце. І гэта кампанія надае першарадную увагу ахове працы і тэхнікі бяспекі на сваіх аб'ектах, а іх вельмі шмат. І вось гэта плакетка, гэта адзначэнне нашай кампаніі дае магчымасць, што і далей нас запросіць на іншыя такія аб'екты. А гэтыя аб'екты, яны дастаткова такія, дзе добра плоцяць, дзе добрыя грошы, але трэба і добра працаваць, таму што яны за ўсё патрабуюць у першую чаргу за бяспеку працы. Таму усім усяго найлепшага, працуйце акуратна, бяспечна і будзе ўсім добра. Пакуль.